Уезд у Латвію можа зрабіцца больш складаным для грамадзянаў краінаў СНД. Загадзя трэба будзе паведамляць пра мэту паездкі і месца перабывання. Гэткія змены латышскія парламентарыі плануюць прыняць у сувязі з пагрозамі шпіянажу і гібрыдных атакаў, што ўзраслі пасля расійскага ўварвання ва ўкраіну. У эфіры Белсату аб'ектыў з галоўнымі падзеямі Беларусі і свету. У студыі працуе Александр Баразенко і сёння ў нашым выданні. Пакуль Лукашенко і Путін цягнуць свае краіны ў савецкае мінулае, яшчэ адна краіна былога СССР Арменія заканадаўча зацвердзіла свой намер стаць часткаю еўрапейскага звязу. Вопрос не о том, чего хочет народ. Вопрос о том, что может реально делать государство и насколько ждут данное государство в Европейском Союзе. Падтрымка дэмакратычнай супольнасці, вырашэнне візавых праблемаў ды крокі дзеля вызвалення палітвязняў. Другі дзень візіту Святланы Ціхановскай у Варшаву. На парадку дня сустрэчы з кіраўніком МЗС і прэзідэнтам Польшы. Сікорскім гаварылі шмат пра лукашэнкаўскія безвыбары, гаварылі пра палітвязняў, гаварылі пра пачобута, гаварылі, як націснуць на Лукашэнку, каб вызваленне палітвязняў працягвалі. Скардзіцца забаронена. За незадавольнасцю супрацоўнікаў на прадпрыемствах будуць сачыць і рэагаваць дадатковыя ідэолагі. 5 год білі дубінкамі, да, а вось зараз яны спрабуюць выбудаваць гэтую камунікацыю, але гэта, хутчэй за ўсё, не спрацуе. Першы крок на шляху да еўразвязу. Урад Арменіі зацвердзіў праект закону аб пачатку еўраінтэграцыі. І пакуль чарговая краіна былога СССР дэкларуе шлях на захад, рэжым Лукашэнкі сваімі дзеяннямі працягвае ўмацоўваць залежнасць Беларусі ад Расіі. Ян Федарович працягне тэму. Урад Арменіі ухваліў праект закону пра пачатак працэсу ўступлення краіны ў еўразвяз. Прэм'ер-міністр Нікол Пашыньян удакладніў, што гэтае пытанне яшчэ будзе вынесенае на рэферэндум. Любому гражданину, если спросишь, хочешь в Евразийский союз или в Европейский, обычный человек, естественно, ответит: да, конечно, я хочу Европейский союз. Но вопрос не о том, чего хочет народ. Вопрос о том, что может реально делать государство и насколько ждут данное государство в Европейском Союзе. Цяпер Арменія ўваходзіць у склад адразу некалькіх інтэграцыйных аб'яднанняў з постсавецкай прасторы – АДКБ, ЕАЭС, СНД. Зрэшты, удзел у АДКБ Ерэван замарозіў. Праз вяртанне Азербайджанам пад свой кантроль непрызнанага Нагорнага Карабаху. Ерэван разлічваў на вайсковае падтрыманне з боку АДКБ у гэтым канфлікце. Россия на данный момент играет довольно двоякую роль и как бы является, условно говоря, абсолютно условно, формально говоря, союзником Армении, но и в определенный момент позволяет, чтобы территориальная целостность Армении была под сомнением из-за Азербайджана, который на данный момент оккупировал территорию Армении. Стасункі з рэжымам Лукашэнкі ў кіраўніцтва Арменіі цяпер таксама напружаныя. Пашыньян вінаваціць Лукашэнку ў падтрыманні Азербайджану напярэдадні вайны за Нагорны Карабах і праз гэта адмовіўся прыязджаць у Беларусь, пакуль той ва ўладзе. Гэтак армянскага прэм'ера не будзе на паседжанні найвышэйшага савету краінаў ЕАЭС у Менску. Что у вас за проблема? Далеко до Минска или некому вас подвезти? Ну, мы организуем доставку вашей делегации, если нужно. Александр Григорьевич, я по этому поводу выступил с публичным заявлением, и это заявление остается в силе. Арменія не адзіная краіна з постсавецкай прасторы, што апошнім часам спрабуе скіравацца на захад. У 2022 годзе статус кандыдата ў еўразвяз атрымалі Малдова і Украіна. Праз год Грузія. Зрэшты, летась пасля прыняцця новымі ўладамі Тбілісі шэрагу законаў, прадстаўнікі 13 краінаў ЕС заявілі пра замарожванне працэсу інтэграцыі Грузіі. Ці не адбудзецца гэтак жа з Арменіяй і як можа выглядаць еўрапейскі шлях гэтай краіны? Моцнай падтрымкі у тым ліку гэтай ініцыятывы з боку ні Злучаных Штатаў Амерыкі, ні Еўропы на сённяшні дзень няма. І Арменія сур'ёзна рызыкуе, робячы такія дэкларацыі і заявы, не маючы гарантый бяспекі, перш за ўсё з боку Еўропы.
Беларусь у параўнанні з Арменіяй мае значна большую ступень інтэграцыі з Расіяй, а яшчэ агульную мяжу. Рэжым Лукашэнкі бярэ ўдзел у АДКБ, СНД, ЕАЭС, да таго ж мае саюзную дзяржаву з Расійскаю Федэрацыяй. Саюз з Расіяй, супраца з Расіяй – гэта уцягванне Беларусі ў вайну, гэта тэрор у самой краіне, гэта шматтысячная міграцыя, масавыя рэпрэсіі, тэрор. Вось як бы вынік усіх гэтых інтэграцыйных працэсаў. Праз моцны расійскі ўплыў выхад нашай краіны з постсавецкіх інтэграцыйных структураў наўрад ці магчымы найбліжэйшымі гадамі. Зрэшты, дадае Павел Усаў, у выпадку аслаблення Масквы Беларусь магла б пайсці па шляху еўраінтэграцыі хутчэй за іншыя краіны былога СССР. Ян Федарович, Белсат. Белстат апублікаваў звесткі пра замежны гандаль. Паводле статыстычнага ведомства, летась у лістападзе адмоўная сальда дасягнула 4 мільярдаў 245 мільёнаў долараў. А гэта значыць, што наша краіна траціць больш валюты на імпарт, чымся зарабляе на экспарце, што стварае нагрузку на эканоміку. Чыноўнікі звязваюць гэта з ростам сусветных цэнаў на нафту і калій, а таксама з высокім попытам беларусаў на замежныя тавары. Летась прэм'ер-міністр краіны Роман Галоўченка заспакойваў, што няма прычынаў для панікі. Аднак толькі за лістапад выдаткі на экспарт выраслі амаль на 700 мільёнаў долараў. Яшчэ больш інфармацыі, відэа і фота ў тэлеграм-канале Белсату. Пераходзьце па QR-кодзе, які вы бачыце на экране, ды падпісвайцеся, калі для вас гэта бяспечна. Таксама нагадваю пра нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Запрашаю знаёміцца з навінамі і там. Але зноў жа, перш за ўсё, ваша бяспека. Візавыя пытанні, праблемы легалізацыі і гэтак званыя выбары прэзідэнта ў Беларусі. Гэтыя ды іншыя тэмы Святлана Ціханаўская абмеркавала разам з міністрам замежных справаў Польшы Радославам Сікорскім. Белсат працягвае сачыць за афіцыйным візітам дэмакратычнай лідаркі ў Польшу. Пра вынікі першых 2 дзён сустрэчаў распавядзе Андрэй Сульжыц. Святлана Ціханаўская у Варшаву. У гэтыя хвіліны нас сустракаецца з прэзідэнтам Польшчы Анджэем Дудам у Бельведэрскім палацы. А напярэдадні дэмакратычная лідарка мела спатканне з міністрамі адукацыі і спорту, а таксама кіраўніком польскага МЗС-у Радославам Сікорскім. Сярод тэмаў дапамога беларускаму бізнесу. Гаварылі пра нейкую праграму рэлакацыі для беларускага бізнесу. Падобныя праграмы існавалі раней, былі прыпыненыя, але яна неабходная. Яна неабходная, тому што многія бізнесы проста не хочуць плаціць падаткі Лукашэнку, хаця бы для гэтага. І падтрымка іх, у тым ліку падтрымка бізнес-супольнасці, яна б узмацніла таксама і беларускую супольнасць увогуле у Польшчы. І з боку міністра ёсць разуменне. Учорашні першы дзень візіту Святлана Ціханаўская пачала з перамоваў з прэм'ер-міністрам Польшчы Дональдам Тускам. Адным з галоўных вынікаў сустрэчы можна назваць абяцанне польскага палітыка трымаць беларускае пытанне ў прыярытэце падчас старшынства Польшчы ў еўразвязе. Адметна, што замест запланаваных 45 хвілінаў палітыкі размаўлялі больш за гадзіну. Гаварылі пра працяг выдачы візаў, спрашчэнне працэдураў легалізацыі для беларусаў Польшчы, падтрымку беларускай незалежных медыяў, падымалі пытанне тэлеканалу Белсат, каб Белсат працягнуў сваю працу і меў магчымасць для развіцця ў 2025 годзе і далей пытанне беларускай ідэнтычнасці, санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі, менавіта каб набілі па рэжыме, каб не спыняўся пасажырскі рух. Важнай падзеяй быў удзел прадстаўнікоў беларускіх дэмакратычных сілаў у супольным паседжанні Сейму і Сенату Польшчы з удзелам камітэтаў замежных і еўрапейскіх справаў. Абмяркоўвалі супрацу, пытанні рэгіянальнай бяспекі, а таксама магчымасці дапамогі беларусам у Польшчы. No fight for freedom can be won without allies. And many of our allies are in this room. Завяршыўся першы дзень візіту урачыстасцю, уручэннем медалёў Францыска Скарыны, за плённую працу на карысць Беларусі, а таксама гонар і годнасць асобам, якія зрабілі ўнёсак у беларускую справу. У іх шэрагах першая амбасадарка Польшчы ў Беларусі Эльжбета Смолкова, паэт і празаік Уладзімір Някляеў, польскі палітык Роберт Тышкевіч, дырэктар Цэнтру ўсходнееўрапейскіх даследаванняў Варшаўскага універсітэту Ян Маліцкі, грамадскі дзеяч і мецэнат Мацей Радзівіл, а таксама выдавец Андрэй Янушкевіч. Заўтра, 10 студзеня, Святлана Ціханаўская завяршае працоўную паездку ў Варшаву. Вынікі трохдзённага візіту абранай прэзідэнткі Белсат падсумуе ў інфармацыйных выданнях. Андрэй Сульжыц, Белсат.
Санкцыі дасягнулі маштабу, які складана ігнараваць нават беларускім чыноўнікам. Паводле навукова-даследчага інстытута Мінэканомікі абмежаванні закранулі каля чвэрці нацыянальнай беларускай гаспадаркі. Найбольш жа пацярпела прамысловасць. Аднак ці здольныя эканамічныя абмежаванні прымусіць улады да пераменаў? Разбіралася Кацярына Гардзеева. За апошнія 4,5 гады колькасць санкцый, уведзеных заходнімі краінамі супраць рэжыму Лукашэнкі, павялічылася ў 37 разоў. Сёння абмежаванні закранаюць амаль 300 беларускіх прадпрыемстваў. Значна пацярпеў і экспарт. За гэты час гандаль з еўразвязам абрынуўся на 70%. Сведчыць артыкул навукова-даследчага інстытуту Міністэрства эканомікі. Аднак перажываць не варта, кажуць аўтары справаздачы, і прыводзяць прыклад Ірану. Нягледзячы на жорсткія санкцыі, вуп гэтай краіны павольна, але расце. Зрэшты, ёсць нюанс. Этого быть не может. Хотя дело в том, что иранская статистика – это примерно то же самое, что статистика, скажем, в Советском Союзе, когда она ничего не давала, никакого показателя. Несколько дней назад объявлено о том, что Иран переносит столицу на юг, он тоже связан с плохим развитием иранской экономики. Гісторыя ж санкцыяў супраць беларускага рэжыму пачынаецца ў 97 годзе. Еўразвяз увёў іх за падтасоўку вынікаў рэферэндуму, што падоўжыў прэзідэнцкі паўнамоцтвы Лукашэнкі на 4 гады. Узмацнілі эканамічны ціск у 2020-м. Тады за фальсіфікацыю выбраў і рэпрэсіі супраць беларускага народу пад абмежаванне трапілі 88 прадстаўнікоў улады і 7 кампаніяў. Это были санкции ради санкций, это были политические санкции. Их КПД был невелик, потому что когда мы видим среди санкционных кейсов, например, введенные санкции против ЦИП Окрестина, о каком результате здесь может идти речь? У 2021-м пасля прымусовай пасадкі ў Менску самалёта авіякампаніі Ryanair з Романом Пратасевічам і Софіяй Сапягай на борце санкцыі пашырылі. Еўразвяз расцэніў інцыдэнт як акт авіяцыйнага тэрарызму, ды ўвёў абмежаванні супраць беларускага авіасектару, нафтаперапрацоўчай прамысловасці, калійнай вытворчасці ды шэрагу іншых стратэгічных галінаў эканомікі. Калі быў такім вялікім і вядомым напрамкам працы Беларусі і экспорт вялікі быў, і гэта было такім вялікім ударам по бюджэту, моцным ударам по бюджэту Беларусі. Улады Беларусі на удар адрэагавалі і справакавалі міграцыйны крызіс на заходніх межах. Еўразвяз зрабіў наступны крок і дадаў да санкцыйнага спісу горадаўтваральныя прадпрыемствы: горадню Азот, Беларусьнафту і Белшыну. Абмежаванні ЗША закранулі Белавію. Яны прымусілі нацыянальнага авіаперавозчыка вярнуць самалёты, набытыя ў лізінг, палову ад агульнай колькасці авіапарку. Ад санкцыйнага шоку кампанія не аправілася дагэтуль. На их запросы о покупке того или иного самолета просто иностранные, то есть европейские, американские производители вообще не отвечают, а государства, которые лояльны для режима Лукашенко, они просто пишут, что даже поддержанный БУ самолет они продавать не будут, потому что имеются серьезные опасения по получению вторичных санкций. У 2022 годзе колькасць санкцыяў супраць Беларусі узрасла ўдвая за падтрыманне рэжыму ваеннай агрэсіі Расіі супраць Украіны. Новыя пакеты не толькі ўзмацнілі ўжо дзейнае абмежаванне, але і дадалі шэраг новых. Цяпер улады Беларусі як могуць змагаюцца з іх наступствамі. Краіна існуе як зомбі, тому што яна на капельніцы расійскага бюджэту. Пуцін, ён купляе сябе краіну саюзніка, і ён вялікія грошы дае Лукашэнкі на то, каб існаваў гэты рэжым. Акрамя Еўразвязу і ЗША, з 2020 года да санкцыйнага ціску на рэжым далучыліся Канада, Паўднёвая Карэя, Вялікая Брытанія, Японія, Аўстралія, Швейцарыя і нават Багамы. Аднак эфектыўнасць абмежавальных захадаў выклікае спрэчкі ў шэрагах беларускай апазіцыі. Некаторыя яе прадстаўнікі упэўненыя, змягчэнне санкцыяў можна выкарыстаць у перамовах з Лукашэнкам. Санкцыі ўводзяцца не дзеля таго, каб яны існавалі, а дзеля таго, каб яны працавалі. І на сённяшні дзень накоплена ўжо вельмі шмат абмежавальных такіх захадаў. Трэба імі карыстацца не толькі ў пасіве, але і ў актыве таксама. Сёння Беларусь уваходзіць у 5 краінаў з максімальнай колькасцю уведзеных супраць іх абмежаванняў. У гэтым рэйтынгу яе апераджаюць Расія, Іран, Сірыя ды Паўночная Карэя. Кацярына Гардзеева, Белсат.
Партал для стварэння калектыўных зваротаў да чыноўнікаў Petitions BY прызналі ў Беларусі экстрэмісцкімі матэрыяламі. Сайт быў заблакаваны ў нашай краіне яшчэ ў 2021 годзе. Аднак ім працягвалі карыстацца, а чыноўнікі працягвалі адказваць на звароты. Цяпер жа ў дзяржорганах мусяць з'явіцца адказныя за фармаванне правільнай грамадскай думкі. Ці быў сэнс у напісанні зваротаў і навошта рэжыму новыя ідэолагі? У нашым сюжэце. Сайт Petitions BY і ўсе яго старонкі ў сацыяльных сетках прызнаны ў Беларусі экстрэмісцкімі матэрыяламі. Такую пастанову прыняў суд цэнтральнага раёну Менску яшчэ 30 снежня мінулага года. Аднак пастанова набудзе моц толькі ў сярэдзіне студзеня. Тэлеграм-канал, набліжаны да Губазіку, паведаміў, што гэта была іх ініцыятыва. Яшчэ ў сярэдзіне снежня там з'явіліся пагрозы стваральнікам парталу. Рэгістрацыя і любое актыўнае дзеянне на ўказаным рэсурсе выкарыстоўваецца яго ўладальнікамі ў сваіх экстрэмісцкіх мэтах. Атрымаўшы вашыя асабістыя ідэнтыфікатары, збеглыя ў сваіх злачынных задумах паказваюць іх у спам-рассыланнях у розныя дзяржаўныя органы і установы і спадзяюцца паказаць масавасць пытання, гэтым самым падстаўляючы пад пільную ўвагу сілавікоў. Рэсурс са зваротамі быў заблакаваны ў Беларусі яшчэ ў 2021 годзе. Тады Міністэрства інфармацыі абвінаваціла сайт у дэстабілізацыі сітуацыі ў краіне. У прыватнасці вінаватымі палічылі петыцыі, у якіх патрабавалі прызнаць каардынацыйную раду, назваць прэзідэнцкія выбары 2020 года несапраўднымі і правесці расследаванне адносна старшыні Цэнтрвыбаркаму. Нягледзячы на блакаванне, чыноўнікі працягвалі адказваць на запыты, створаныя праз платформу. Ліст ад гомельскага гарвыканкаму, да прыкладу, быў апублікаваны ўжо пасля прызнання парталу экстрэмісцкім. То, что ресурс заблокирован, не значит, что чиновники не исполняют свой же закон об обращениях юридических и физических лиц. Поэтому все, что было оформлено согласно законодательству, тем более, когда было подписано большим количеством людей, они были вынуждены на это обращать внимание и хотя бы отписываться согласно их регламента. Платформа Petitions BY пачала працаваць у 2015 годзе. Гэта быў першы ў Беларусі рэсурс, які дапамагаў ствараць калектыўныя звароты ў дзяржаўныя органы. Большасць створаных петыцыяў датычыла побытавых пытанняў, але былі і грамадска значныя тэмы. Паводле інфармацыі парталу, эфектыўнасць зваротаў на ім дасягала 60%. Людзі пішуць звароты, і мясцовыя органы яны не могуць вырашыць гэтае пытанне, таму што ў іх няма такіх паўнамоцтваў. І яны пішуць сапраўды адпіскі, што вось мы не можам вырашыць гэтае пытанне. Чалавек, зразумела, піша далей. І пакуль не надыходзіць да самага высокага ўзроўню, там да адміністрацыі Лукашэнкі, напрыклад, пытанне не вырашалася. У 2015-м улады паспрабавалі стварыць альтэрнатыву грамадскай платформе, запусцілі 115.bel. На пачатку сайт пакрываў толькі тэрыторыю сталіцы, а ў 2019-м запрацаваў на ўсю Беларусь. Штомесяц там фіксуецца ад 350 да 500 тысячаў зваротаў. Калі верыць уласнікам сайту, развязваюць каля 70%. Я думаю, здесь просто немножко другая целевая аудитория находится на 115.bel, потому что, как я повторюсь, все-таки Petitions, да, у них более широкие темы и вопросы социального значения, там, которые могут вызвать напряженность и заинтересованность большого числа граждан все-таки. А для борьбы с локальными, да, это было вот чудесное подспорье для ЖКХ. У той же дзень, калі суд прызнаў Petitions BY экстрэмісцкімі матэрыяламі, Савет міністраў загадаў прадпрыемствам і дзяржаўным органам прызначыць адказных за рэагаванне на грамадска важную інфармацыю. Больш за тое, яны, сярод іншага, павінны фармаваць канструктыўнае стаўленне і процідзеяць распаўсюду іншадумства. Гэта ўсё робіцца дзеля таго, каб знізіць нейкую сацыяльную напружанасць. То бок яны разумеюць, што яна можа расці, што яна будзе адбывацца, і каб яе збіць, трэба неяк з людзьмі дамаўляцца. Акрамя таго, пастанова Савету міністраў абавязвае дзяржаўныя органы весці маніторынг публікацыяў і рэагаваць на крытычныя матэрыялы, якія публікуюць дзяржаўныя медыа. Пры гэтым на крытыку ў вострых пытаннях адказ павінен быць цягам 1 гадзіны. Антон Бяздольны, Белсат. Рост захворванняў на вострыя рэспіраторныя інфекцыі варта чакаць на мяжы студзеня і лютага, зазначылі ў Міністэрстве аховы здароўя. Пакуль жа цягам апошняга тыдня колькасць захворванняў нават на чвэрць меншая, чым за аналагічны перыяд летась. Паводле намесніцы міністра аховы здароўя Святланы Нячай вядзецца актыўная падрыхтоўка да росту захворванняў.
Учитывая благоприятный эпидемиологический период, ситуацию в стране, а также учитывая то, что нарастает заболеваемость в сопредельных государствах по гриппу, там активность уже составляет до 25%, решение о вакцинации населения, о продлении периода вакцинации является достаточно обоснованным. Есть еще достаточное количество желающих эту прививку получить. У міністэрстве нагадалі, што прышчапіцца ад каронавіруснай і іншых рэспіраторных інфекцыяў можна ў любы час. Галоўная ўмова – прымальны стан здароўя на момант вакцынацыі. Сёлета ад коронавірусу беларусам будуць прапановаць новы расійскі прэпарат Конвасэл. Паводле намесніцы кіраўніка ў справе эпідэміялогіі рэспубліканскага цэнтру Аллы Дашкевіч, гэтая вакцына больш універсальная ў дачыненні розных варыяцыяў віруса. У Расіі Конвасэл зарэгістравалі ў сакавіку 2022 года. Лос-Анджелес у агні. Лясныя пажары, што ахапілі штат, сапраўднае маштабнае бедства для Каліфорніі. Іх ахвярамі ўжо сталі самаменей 5 жыхароў. І ўлады папярэджваюць, што гэты лік, на вялікі жаль, можа павялічыцца. Вогненная стыхія бушуе ўжо трэція сотні, знішчыўшы амаль 11 000 гектараў зямлі. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Лясныя пажары, што ахапілі Каліфорнію, сталіся трагедыяй нацыянальнага маштабу. Агонь знішчае ўсё на сваім шляху, пераўтвараючы тысячы гектараў зямлі ў выпаленае папялішча. Гэта самая разбуральная катастрофа ў гісторыі штату. Мы перажылі жахлівую трагедыю тут, у нашай супольнасці. Каля 100 000 асобаў атрымалі паведамленне пра тэрміновую эвакуацыю. Я меў магчымасць сустрэцца з губернатарам Каліфорніі, і ён запэўніў нас, што дасць любую дапамогу, якую мы запытаем. Самыя разбуральныя пажары ў акрузе Лос-Анджелес, дзе агонь знішчыў больш за 1000 будынкаў. Паводле ратавальнікаў, полымя пашыраецца з вялікай хуткасцю праз моцны вецер і нізкую вільготнасць. Улады абвясцілі абавязковую эвакуацыю для жыхароў прыбярэжных мясцінаў, у тым ліку з Pacific Palisades, які ўжо стаў пустэльным горадам-прывідам. У нас тут было так шмат успамінаў, іх немагчыма замяніць. У мяне былі выдатныя старыя фотаздымкі майго дзеда з часоў Другой сусветнай вайны. Я збіраўся ўставіць іх у рамкі, а цяпер іх няма. Яны страчаныя. Я ведаю, што мы ў бяспецы, але не разумею, што далей. У захопленым пажарам прадмесці Pacific Palisades жывуць многія вядомыя зоркі. Паводле Daily Mail, полымем былі знішчаныя ці пацярпелі дамы Леонардо Ди Капріо, Энтоні Гопкінса, Пэрис Гілтон ды іншых зорак. Напярэдадні прэзідэнта США Джо Байден разам з губернатарам Каліфорніі Гэвінам Ньюсамам наведаў горад Санта-Моніка. Мы гатовыя зрабіць усё, што заўгодна, пакуль гэта неабходна, каб сцішыць гэтыя пажары і дапамагчы з аднаўленнем. Гэта будзе вельмі доўгі шлях, ён зойме шмат часу, але федэральны ўрад застаецца тут, каб дапамагаць. Сітуацыя стала настолькі крытычнай, што кіраўнік Белага дому адмяніў паездку ў Рым, якая мелася стаць ягоным апошнім дзяржаўным візітам. У сталіцы Італіі Байден планаваў сустрэцца з папам Францішкам і прэм'ер-міністркай краіны Джорджаю Мелоні. Тым часам абраны прэзідэнт Дональд Трамп назваў лясныя пажары ў Каліфорніі трагедыяй і раскрытыкаваў улады штату, у прыватнасці абвінаваціў Гэвіна Ньюсама у нястачы вады для тушэння агню. Мы вельмі добра працавалі і будзем працаваць далей. Відаць, нам давядзецца ўсё перабудаваць. Што да страхавых кампаніяў, то будуць вялікія праблемы, бо ідзецца пра вялікія грошы. Эксперты ўжо прагназуюць, што эканамічная шкода ад пажараў можа перасягнуць $55 мільярдаў. Гэтая сума ўключае выдаткі на ліквідацыю наступстваў і нанесенай шкоды будынкам ды бізнесу. Агонь дабраўся да Галівуду і пагражае Оскару. Праз бедства амерыканская кінаакадэмія перанесла цырымонію абвяшчэння намінантаў на прэмію. Як паведамляе CBS News, імпрэза, запланаваная на 17 студзеня, адбудзецца цяпер 19. Акрамя таго, каб даць чальцам акадэміі больш часу, тэрмін галасавання для выбару намінантаў быў працягнуты на 2 дні да 14 студзеня. Сітуацыя ў Каліфорніі застаецца крытычнай. Без святла засталіся сотні тысяч асобаў. Нацыянальная гвардыя і ратавальнікі працягваюць змагацца з агнём, а жыхары чакаюць абяцанага дажджу, які можа стаць адным з ратункаў. Алесь Залеўскі, Павел Алейнікаў, Белсад.
І да навінаў найбліжэйшых нашых суседзяў. Вільня працягвае адкрываць таямніцы гісторыі. У крыпце Віленскага катэдральнага сабору знайшлі сховішча з пахавальнымі рэгаліямі валадароў Вялікага княства Літоўскага і каралеўства Польскага. Каму належалі знойдзеныя рэчы і чаму іх не знайшлі раней? Ірына Дарафейчук працягне. Пярсцёнкі і пахавальныя кароны, ланцужкі, медальёны і таблічкі струнаў. Пра знаходкі ў падзямеллях Віленскага катэдральнага сабору абвесцілі на адмысловай прэс-канферэнцыі ў музеі царкоўнай спадчыны. У скляпеннях Віленскага сабору 16 снежня выявілі тайнік, дзе ў 1939 годзе, пасля пачатку Другой сусветнай вайны, былі схаваныя каралеўскія рэгаліі, прызначаныя для пахавання ў валадароў Літвы і Польшчы. Знаходка падкрэслівае статус Вільні як сталіцы і важная для гісторыі Літвы і Беларусі, якія ў той час утваралі Вялікае княства Літоўскае. Гэта знаходка якраз адсылае да супольнай гісторыі Вялікага княства Літоўскага і каралеўства Польскага, таму што знойдзены рэгаліі, якія належалі вялікім князям літоўскім і польскім каралям. Так, калі гелоны займалі такі супольны трон для абедзвюх дзяржаў. Адна з 3 знойдзеных пахавальных каронаў была зробленая для польскага караля і вялікага князя літоўскага Александра Ягелончыка, унука Ягайлы. Другая – карона ягонай маці і жонкі вялікага князя літоўскага і караля Польшчы Казіміра Ягелона Лізаветы Габсбург. Трэцяя – карона Барбары Радзівіл, жонкі Жыгімонта II. Карона караля Александра найбольш пашкоджаная, аднак карона каралевы Барбары выглядае нібыта зробленая сёння. Гэта залежыць ад якасці высакародных металаў, такіх як срэбра, з якога кавалі кароны каралеваў. Кароны былі зробленыя для кожнага ўладара асобна пасля ягонай смерці. Іншыя рэліквіі, напрыклад, пярсцёнкі, уладары маглі насіць і пры жыцці. Самыя пахавальныя склепы Александра, Лізаветы і Барбары знайшлі ў сутарэннях Віленскага катэдральнага сабору яшчэ ў 1931 годзе. Пасля пачатку Другой сусветнай вайны рэгаліі, што пазначалі статус пахаваных асобаў, лічыліся страчанымі ў ваеннай віхуры. Ужо 80-е гады быў знойдзены такі асноўны скарбец дыяцэзіі з залатымі і срэбранымі рэчамі, але літоўцы пра гэта маўчалі, пакуль не дасягнулі незалежнасці. Пасля аднаўлення незалежнасці Літвы пад саборам некалькі разоў беспаспяхова вяліся пошукі, перадусім магілы князя Вітаўта. Летась у снежні сцены сабору абследавалі з дапамогай эндаскапічнай камеры. Такім чынам і знайшлі сховішча. Аднак мастак-рэстаўратар Саўлюс Подзерыс сцвярджае, што ведаў пра гэты тайнік ужо каля 10 гадоў. У 2014 годзе з уласнай ініцыятывы я знайшоў у Польшчы чалавека, бацька якога схаваў гэтыя каштоўнасці. Я напісаў некалькі разоў гэтаму чалавеку, і ён даслаў мне матэрыял пра расповеды ягонага бацькі, дзе і што ён хаваў. Але кіраўніцтва катэдральнага сабору забараніла Подзерасу удзельнічаць у пошуках скарбаў на тэрыторыі святыні. Віленская архідыяцэзія, ажыццяўляючы гэты праект, супрацоўнічае з дзяржаўнымі установамі, а з пэўнымі асобамі, чыя рэпутацыя выклікае сумневы, якія згадваліся ў крымінальных справах, звязаных з чорнай археалогіяй, архідыяцэзія не супрацоўнічае. Знойдзеныя скарбы цяпер на рэстаўрацыі ў музеі царкоўнай спадчыны. Пра гэта Белсату паведамілі ў Віленскай архідыяцэзіі. Пазней яны будуць даступныя ў экспазіцыі музею. Гісторыкі ж спадзяюцца, што кароны зоймуць месца на саркафагах каралёў у Віленскім катэдральным саборы, дзе цяпер размешчаныя копіі рэгаліяў. Ірына Дарафейчук, Белсат. І на завяршэнне пра надвор'е. На заўтра сіноптыкі абяцаюць дажджы і мокры снег па большай частцы краіны. Тэмпература паветра будзе вагацца ад -1 градуса ноччу да 9 градусаў цяплыні днём, што анамальна высока для зімы. Найцяплейшым за ўсю гісторыю метэаназіранняў стаўся і агулам 2024 год, паведамілі спецыялісты Белгідрамету. Сярэднегадавая тэмпература паветра склала 9,5 градусаў. Гэта на 2 градусы вышэй за кліматычную норму. Асабліва вызначыўся верасень, калі на поўдні краіны фіксавалі 30 градусаў цяплыні. Паводле экспертаў, анамальна цёплым 2024 год абумовіў устойлівы антыцыклон, які прынёс у Беларусь гарачае паветра з рэгіёнаў Сярэдняй Азіі. Сіноптыкі прагназуюць, што і гэтая зіма можа ўвайсці ў гісторыю метэаназіранняў як адна з найцяплейшых.
Зимний сезон 2024-2025 года в Беларуси ожидается теплее обычного с вероятностью 60-75%. Вот. Также существует вероятность превышения нормы осадков, которая прогнозируется от 30 до 75% выше нормы. Вот пока такой на это время прогноз. І на гэтым завяршаем сённяшні аб'ектыў. Праз імгненне вас чакае праграма «Белсат Зум». Віталь Бабін разам з кандыдатам гістарычных навук Яўгенам Красуліным абмяркуюць візіт Святланы Ціхановскай у Варшаву ды стратэгію заходніх краінаў у дачыненні рэжыму Лукашэнкі. Я ж на гэтым з вамі развітваюся, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.